Апавяданне 9. Пакутны дух. У час размовы завальні з гасцямі сляпы Францішак сядзеў моўчкі, а калі Якуш апавядаў пра белую сароку, заглыбіўся ў нейкія журботныя думкі. Але па твары можна было бачыць, што гэтае апавяданне моцна кранула ягоную душу. Дзядзька, каб перапыніць яго маўчанне, сказаў: «Пан Францішак доўга ўжо маўчыць, і, здаецца, яго нешта хвалюе. Ды вось у дзяцінстве ўжо скончыліся мае вясёлыя забавы, калі дзень схаваўся ад мяне. Сярод ночы, якая ніколі не сканчаецца, увесь час чую скаргі няшчасных людзей, пакуты іншых, балюча раняць сэрца таго, хто і сам тое зазнаў. Ат, Бог міласэрны, всяму некалі будзе канец. Янка, попроси принести нам горелки и закуски. Уже час подсилковаться. Наш век короткий, напьемся водки». Калі выпили и закусили, дядька сказал гостям: «Дякуй Богу, праз некалькі гадзін прыйдзе Новы год. Міласэрны Бог дазволіў нам сустрэць яго ў добрым здароўі. Пакуль певень праспявае поўнач і міне апошняя гадзіна года, пан Францішак раскажа нам што-небудзь, калісьці ім чутае на свеце, або ў сваім жыцці. Ён шмат сустракаў людзей і памятае ўсе размовы з імі. А пасля чарга пана Сівохі. Мае апавяданні наўрад ці могуць усім падабацца, бо я памятаю толькі сумныя». «Яны ў нашым краі ўсе сумныя», — сказаў Сівоха, «і мае гісторыі нікога не насмешаць. Няхай пан Францішак пачынае, а я тым часам, можа, што-небудзь прыгадаю». «Згодны, калі ўжо такая воля гаспадара і гасцей», — сказаў сляпы і пачаў апавяданне. «Гадоў колькі таму ехаў я з Полацка у Невель. Выехаўшы з горада, хутка апынуўся сярод лясоў, над галавой шумелі дрэвы, конь мой ішоў паволі, быццам з нагружанай фурманкаю па пясчаных пагорках. Я сядзеў, марачы пра сёе-тое, а таварыш мой ішоў пешшу. Перапыняючы мае думкі, ён сказаў: «Праехалі 25 вёрст, ужо недалёка вёска і карчма Бабавікі. Трэба, каб конь там адпачыў крыху. Яшчэ некалькі вёрст і будзе рэчка і добрая паша. Напасвіўшы добра коня, будзем ехаць усю ноч, бо дзённая спякота і нас мучыць, і коня мардуе». Я ахвотна згадзіўся з яго парадаю. Прыехалі ў вёску. Мой таварыш завіхаўся каля воза, а я, седзячы ў карчме, слухаў размовы і розныя думкі тутэйшых сялян пра нейкага незнаёмага чалавека. Потым завязалася між імі спрэчка. Адны даводзілі, што ён гнаны лёсам, а таксама нявінна пакутуючы ад людзей, мусіць туляцца па свеце. Іншыя ж называлі яго гультаём і шкадлівым чалавекам, з якім страшна сустрэцца. І гэта іх спрэчка такая была гарачая, што даходзіла да бойкі.
Ужо які тыдзень, сказаў адзін з іх, як ён з'яўляецца ў розных мясцінах нашай ваколіцы. Нібыта ёсць такія, хто ведае яго, ён бывае ў іх і, забавіўшыся там нейкі час, зноў выходзіць, каб блукаць па гарах і лясах. Ён спакойны і лагодны. Кажуць нават, што бачылі некаторыя, як, спаткаўшы ўбогіх, даваў ім кавалак хлеба або дзяліў між імі апошнія грошы. Пэўна, ён звар'яцеў, калі апошні кавалак хлеба або апошнія грошы аддае іншым, не думаючы пра заўтра. Разумны чалавек найперш павінен забяспечыць сябе. Век пражыць, не поле перайсці, дык няхай кожны думае пра сябе. Якое гэта жыццё, калі свае нары не маеш, каб схавацца ад дажджу і буры? Такі чалавек не заслугоўвае ў мяне і слова добрага. Трэці загаварыў да мяне. Едзеш, як бачыў, невель. Будзь асцярожны, каб не сустрэцца з якім няшчасцем. У нашых лясах бывае часам небяспечна, і пра таго незнаёмага Бог ведае, што думаць. Я не баюся, кажу, скарбаў з сабою не вязу. Ну, калі так, то шчаслівыя дарогі. І ўся грамада, спрачаючыся, выйшла з карчмы. Неўзабаве прыйшоў мой таварыш. Каня запрог, кажа, паедзем далей. Лепей там, ля рэчкі, дзе шмат травы і вады, адпачнём болей. Сказаўшы гэта, ён дапамог мне дайсці да воза. Мы былі ўжо на прызначаным на папас месцы. Фурманка наша стаяла на беразе рэчкі, таварыш мой павёў каня туды, дзе бачыў болей травы, я сядзеў пад дрэвам. Дзень набліжаўся да вечара, надо мною тужліва скардзілася зязюля. І непадалёку ў кустоўі салоўка не спыняў сваіх пяшчотных і прыгожых песень. Я самотны акунуўся ў прыемныя ўспаміны. Цудоўны вечар, сказаў нехта побач, перапыняючы мае думкі. Цудоўны вечар, адказваю, ціха ўсюды, і як чароўна вакол спяваюць салоўкі. Але, бачу, ты маеш толькі палову прыемнага, бо чуеш птушыныя спевы, а блакіту неба, вясновыя аздобы горы лясоў не бачыш. Даўно туляюся па свеце, не заўважаючы яго. Прыкра не бачыць свет, але прыкра таксама мець добрыя вочы і бачыць далёка. Чалавек не можа бачыць і чуць далей, як яму прырода дазволіла. А ці верыш, што ёсць цуды на свеце? Я не толькі бачу і чую вельмі далёка, але і перакідваюся ў розныя абліччы. Не разумею, як можа чалавек перамяняцца ў розныя абліччы. Не бачыш мяне і ўбачыць не можаш. Хто ж ты такі? Ты тутэйшы? Ці таксама вандруеш? Я пакутны дух. Вандрую да вечнасці шпарчэй за іншых. Нейкі неспакой ляжыць на тваёй душы. Так, неспакой. Пакутнаму цяжка быць спакойным. Хворы на ложку кідаецца з боку на бок, каб хоць крыху суцешыць боль. І я, каб знайсці палёгку, мяняю аблічча. Раскажу табе пра страшны мой грэх. Калі мяне падманулі надзеі і душа акунулася ў смутак, здалося мне, што лятучае зелле
якое прыносіць спакой і шчасце, можна знайсці толькі на могілках. Марачы пра яго і шукаючы тую кветку, часам да ночы, як вурдалак, блукаў я між магіл, думаў пра духаў, зайздросціў іх шчасцю і спакою. Саграшыў, эх! І, можа, той грэх атруціў кроў маю. Расхваляваўся нервы, страсянуў всю маю натуру. У цяжкай немачы цела напружыўся слых, і вочы зрабіліся, як вочы духа. Бачу і чую далёка. Жахлівая хвароба. Не могучы яе трываць, мяняю свае абліччы і не знаходжу палёгкі. Што ж ты чуў ці бачыў на свеце, кажу, што так мучыць душу тваю? Бачыў дзікіх пачвараў, якія рвалі дзяцей і кабет. Слухаючы лямант тых няшчасных, велізарныя скалы не рушыліся з месца, а водгулля толькі паўтарала енкі пакутных ахвяр і змаўкала. Гледзячы на гэтую страшэнную сцэну, я сам быў пачвараю. Я праклінаў зоркі, што абыякава глядзелі з неба на ўсё гэта, і хмары, што не стрэлілі ў пачвараў вогненнымі перуновымі стрэламі. Яшчэ скажу табе, людзі волаты на ўсіх пазіраюць зверху, быццам на нікчэмных карузлікаў, мараць пра славу, дрыжаць перад найменшаю непагодаю, ідуць з трывогай і асцярожнасцю шырокай дарогаю, баяцца ступіць на калючыя церні. Я сустракаў іх, бачыў малыя душы ў велізарным целе. І страсянулася вся моя натура. Не ведаю як, але пачаў глядзець на тых волатаў зверху і пагарджаць іх вялікасцю. Вандруючы ў самы поўдзень, калі была наймацнейшая спякота, я сеў пры дарозе на траву, каб адпачыць у засені бярозы. Нейкі круцель ішоў дарогаю. Я здалёк убачыў у ім атрутную кроў. Ён не ашукаў мяне, хоць набліжаўся ў абліччы вужакі, хаваючыся сярод хмызняку і травы. Надзея яго падманула, бо ўжо і я быў таксама в абліччы змеі. Зірнуў мне ў вочы, але не мог вытрымаць майго позірку, кінуўся ў хмызы і схаваўся ў гушчары лесу. Доўгае апавяданне атрымалася б, каб табе пералічыў усе постаці, якія неахвотна і з болем мусіў браць на сябе, блукаючы па вёсках, гарадах і мястэчках. Калі ў багатых дамах гарэла святло, гучала музыка і вясёлыя забавы, перадавалі з рук у рукі келіхі, а пад саламянаю страхою селянін у галечы галодны падымаў да неба замглёныя слязьмі вочы. Я в абліччы звера хаваўся ад залеваў пад галінамі густое яліны, слухаючы, як вецер шумеў у цёмным лесе. Заўважыўшы гэтыя перамены ў маёй натуры, некаторыя мяне не зразумелі. Называлі неспакойным і дзікім. Ціха. Чуеш галасы? Крычаць: «Воўк, воўк!» Яны ўбачылі мяне, я ў постаці воўка,
стрэляць хутка. Бывай, я схаваюся ў лясных нетрах і пакіну назаўсёды гэты край. Там, куды ён пабег, пачуўся шум галін, а я думаў, седзячы, пра тую яго гаворку, як пра дзіўны сон. Прыйшоў мой таварыш. Ужо сонца нізка, кажа. Час коня запрагаць. Паедзем далей. Ці бачыў ты ля мяне каго-небудзь? Тут не бачыў нікога, адказаў ён, а бачыў толькі вельмі далёка, хтосьці хутка прабег па гары. Не ведаю, ці звер, ці чалавек. Гэта, пэўна, той самы незнаёмы, сказаў Завальня, пра якога спрачаліся, і была бойка ў карчме. Пэўна, ён сапраўды пакутны дух. Едучы цэлую ноч, я не мог ні на хвіліну пра яго забыць, і, думаючы, нязменна бачыў яго перад сабою ў размаітых абліччах, успамінаў спрэчкі, якія чуў у карчме, лаянку і розныя думкі пра незнаёмага чалавека. Такія вось заўсёды абгаворы людскія. Аднаго пахваламі зносяць да неба, другога пераследуюць, называючы гультаём і нягодным чалавекам. Адзін толькі Бог, справядлівы суддзя. Прыйдзе канец свету, тады ўбачаць, хто як жыў і чаму перакідваўся ў розныя постаці. Апавяданне пана Францішка, сказаў Латышевіч, смутак наводзіць. Крый Божа мець такі характар. Чулы чалавек ніколі не будзе спакойны і шчаслівы. Все яго апавяданні такія, сказаў дзядзька. Памятаю, апавядаў мне пра аднаго, што называў сябе сынам буры і туляўся па цэлым свеце, нідзе не знаходзячы спакою. Вечар перад Новым годам. Воблакі, нібы туман, закрывалі неба, моўчкі стаялі ля дома майго дзядзькі клёны і бярозы, а снежаныя яліны нагадвалі белыя слупы. Вечаровы змрок разліваўся ў паветры, у пакоі гарэла на стале свечка. Дзядзька, сляпы Францішак, пан Сівоха і пан Латышевіч ад апавяданняў перайшлі да размоў пра шчаслівае і нешчаслівае жыццё сваіх знаёмых і суседзяў. Вось пражылі мы, дзякуй Богу, і яшчэ год, сказаў Завальня. Я нарадзіўся і вырас у гэтым краі. Не падарожнічаў нідзе далёка, аднак досыць пабачыў жыцці. Колькі пераменаў розных памятаю. Калі падняўся з магілы хто-небудзь з нашых дзядоў і ўбачыў цяперашнія звычаі, дык не пазнаў бы свае радзіны. Яму б здалося, што ўваскрэс недзе ў чужой краіне. Да якіх жа часоў дажывуць мае дзеці? Не шкадую выдаткаў на выхаванне, раблю, што магу, але калі выйдуць на свет з-пад вока майго і настаўнікаў, няхай ужо Бог бароніць іх душы ад злых і бязбожных людзей. Ат, пане Завальня, сказаў Сівоха, мы самі вінаватыя, што д'яблы размножыліся ў нашым краі. Прычына ўсяму глупства шляхты, хцівасць і нязгода паноў. Не буду доўга пра гэта гаварыць. Гісторыя ўсім вядомая, да сённяшняга дня не забылі гэтых вось вершаў.
Кошка цяліцу забіла, жук, жаба кошку судзіла, а же справа была кепска, то прынеслі до Вітэбска. А што зрабілі ў Віцебску? Кошка быў з паноў, якія былі хцівымі да багацця і хацелі яго як найбольш мець. Абараняючыся сяброўскімі пратэкцыямі, ён не пакінуў, а яшчэ болей пачаў шкодзіць усім. Цяліца памёр за праўду, і пра яго заўсёды ўспамінаюць як пра добрага чалавека. Так заўсёды ў нас, сказаў пан Латышевіч, за дзвіною ва ўшачах сабраліся на раду. Але досыць ужо пра гэта. Калі я такое слухаю, мяне скруха забірае. Дойдзем хутка з такімі ўспамінамі да таго, што спаткаем Новы год са слязьмі. Тым часам у чалядным пакоі заспяваў певень. «Браво, браво!» — сказаў Завальня. «Не трэба плакаць. Хутка будзе перамена. Ледзь пачаўся вечар, а ўжо і певень заспяваў. Гэта знак, што ўсходзіцца вецер, і хто-небудзь з возера завітае да нас. Пачакаем, абы толькі добры чалавек, большай сябрынаю будзем сустракаць Новы год». Сказаўшы гэта, паводле свае завядзёнкі, ён запаліў свечку, паставіў на падваконне і дадаў: «Знак, што гаспадар дома і запрашае ўсіх да сябе». Сівоха паглядзеў в акно. «Бясспрэчна, будзе хутка перамена надвор'я, а ніводнае зоркі на небе. І я заўважыў, што ўлетку, калі певень праспявае, як сонца сядае, дык ужо назаўтра раніцою пасылай касцоў. Абавязкова дождж, а тады і тупая каса добра косіць. Дасведчаны гаспадар на кожную рэч павінен зважаць», — сказаў Латышевіч. «Калі напрыканцы снежня і пачатку студзеня бывае бура і снег глыбокі, дык улетку багата травы на лугах і буйное збожжа вырасце на ніве. Гэтая зіма павінна цешыць гаспадара, бо мароз і паўночны вецер пад глыбокім снегам жыта і пшаніцу не вымаразяць. А ў мяне улетку пані Мальгрэта даведваецца пра перамену надвор'я, гледзячы на жывёлу, калі тая вяртаецца з пашы. Калі першая ідзе чорная карова, дык абавязкова будзе навальніца. Калі ж белая, яснае надвор'е». У час гэтай размовы у пакой зайшла пані Мальгрэта. «А гэта што такое?» — пытаецца, убачыўшы свечку на падваконні. «Ноч ціхая. Падарожныя не будуць блукаць па возеры. Вас, пані, не чула, што нядаўна колькі разоў праспяваў певень. Вецер можа нечакана перамесці дарогу, ды так усхадзіцца, што за 5 крокаў нічога перад сабою не ўбачыш. У нас здараліся няшчасці. На возеры замярзалі людзі, і ніяк нельга было ўжо вярнуць іх да жыцця. Дзіўны чалавек, калі сам любіць бавіцца з мужикамі, дык думае, што гэта і гасцям прыемна». Сказаўшы гэтак, яна выйшла, ляпнуўшы дзвярыма. «От кабета!» — прамовіў дзядзька. «Што ў яе галаве робіцца? Такая іх натура. Кожная ганарыцца сваім тытулам. На маю думку, шляхетны той чалавек, які, жывучы на гэтым свеце, выконвае адно прадказанні Божыя». «Я ведаў і мужчын слабае волі», — сказаў сляпы, «што хваліліся знакамітасцю сваіх продкаў, а самі жылі так, што не вартыя былі людзьмі звацца.
адхіліліся далёка мы ў сваіх размовах. Пан Сівоха, а недавно ж абяцаў нам нешта распавесці. Памятаю, сказаў пан Сівоха, і так пачаў апавяданне.